На 15-ы год панавання Цэзара Тыберія, калі понскі Пілат кіраваў у Юдэі, а Ірад быў тэтрархам Галілеі, а брат яго Піліп тэтрархам Ітурэі і Траханіцкай краіны, а Лісанія тэтрархам Абіліны, пры першасвятарах Анну і Кайфу было слова Бога да Яна, сына Захарыі, у пустыні. І прайшоў ён усю зямлю вакол Ярдана, прапаведуючы хрост на вяртанне дзеля адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе прамоў Ісаі прарока. Голас таго, хто кліча ў пустыні: рыхтуйце дарогу Господу, прастуйце сцежкі яму. Хай усякая яма будзе засыпана, і кожная гара і ўзгорак хай будуць паніжаны, і крывізны хай стануць роўнымі, а церні гладкімі дарогамі, і ўбачаць усе канцы свету збаўленне Бога нашага. І натоўпам, што прыходзілі да яго атрымаць хрост, гаварыў: «Змяінае племя, хто заверыў у вас, што ўсцеражэцеся будучага гневу? Чыніце належныя плады навяртання і перастаньце хваліцца між сабой: маем бацьку Абрагама. Кажу вам, што Бог можа з гэтых каменняў падняць сыноў Абрагаму». Ужо вось сякера прыстаўлена да карэнняў дрэваў, і кожнае дрэва, што не дае добрага плода, будзе ссечана і кінута ў агонь. Дык пыталіся ў яго натоўпы, што тады маем рабіць. Адказваючы, ён гаварыў ім: «Хто мае 2 вопраткі, хай дасць таму, хто не мае, і хто мае ежу, хай зробіць падобна». Прыходзілі таксама мытнікі, каб атрымаць хрост, і яны сказалі яму: «Вучыцелю, што мы маем рабіць?» А ён ім сказаў: «Нічога не рабіце больш таго, што вам прызначана». Пыталіся ў яго таксама жаўнеры, кажучы: «А што мы маем рабіць?» А ён ім казаў: «Нікога не біце, не нагаворвайце і будьце задаволены сваёю платаю». А калі народ сумняваўся, ды ўсе ў душы пачыналі разважаць пра Яна, ці ён часам не Христос, Ян адказваў, кажучы ўсім: «Я хрышчу вас вадою, але прыйдзе дужэйшы ад мяне, которому я не варты развязаць рамень яго пасталоў. Ён будзе вас хрысціць Духам Святым і агнём». Ён трымае ў руцэ сваёй веялку і ачысціць ток свой, ды збярэ пшаніцу ў свіран свой, а салому спаліць у агні незгасальным. Многаму таксама іншаму навучаючы, абвяшчаў народу добрую вестку. Але Ірад, тэтрарх, які дакараўся Янам дзеля Ірадыяды, жонкі брата яго, ды дзеля іншых ліхіх учынкаў, якія ўчыніў Ірад, дадаў да ўсяго і тое, што пасадзіў Яна ў вязніцу. І сталася, калі ўвесь народ хрысціўся, і Ісус быў ахрышчаны і маліўся, адкрылася неба, і Дух Святы цялесна ў выглядзе голуба сышоў на Ісуса. І азваўся голас з неба: «Ты, сын мой улюбёны, у табе маё ўпадабанне». Ісус меў каля 30 гадоў, калі пачынаў сваё служэнне, і быў, як лічылася, сынам Язэпа, сынам Гелія, сынам Матата, сынам Левія, сынам Мельха, сынам Яная, сынам Язэпа, сынам Мататыі, сынам Амоса, сынам Нагума, сынам Эсля, сынам Нагія, сынам Магата, сынам Мататыі, сынам Семея, сынам Язеха, сынам Йоды,
сином Яна, сином Реси, сином Зарабабеля, сином Салатиэля, сином Нера, сином Мельха, сином Адея, сином Касама, сином Эльмадама, сином Эра, сином Ешуа, сином Элиазара, сином Ярима, сином Матата, сином Левия, сином Симеона, сином Юды, сином Язепа, сином Йоны, сином Ильякима, сином Милея, сином Менны, сином Матата, сином Натана, сином Давида, сином Ясея, сином Абеда, сином Боаза, сином Салы, сином Нагасона, сином Аминадаба, сином Админа, сином Арни, сином Хецрона, сином Переса, сином Юды, сином Якуба, сином Изаака, сином Абрагама, сином Тераха, сином Нахора, сином Серуга, сином Рагава, сином Пелега, сином Гебера, сином Селаха, сином Кенана, сином Арпаксада, сином Сема, сином Ноя, сином Ламеха, сином Метусалаха, сином Геноха, сином Яреда, сином Малалиэля, сином Кенана, сином Эноса, сином Сета, сином Адама, сином Божьим.